Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаці і я, яго вядоўца Наста Печанькова. Наступны прэзідэнт Беларусі можа быць абраны праз усебеларускі народны сход. Пра гэта заявіў старшыня Цэнтральнай выбарчай камісіі Ігор Карпенка. Чыноўнік выступіў у эфіры прапагандысцкай праграмы на АНТ, дзе заявіў, што гэтае пытанне трэба абмеркаваць, і яно залежыць ад заканадаўчых рашэнняў, волі народу і канстытуцыі. Пры гэтым Карпенка прывёў як прыклад кітайскую мадэль выбарчай сістэмы, дзе кіраўніцтва абіраецца на партыйных з'ездах. У гэтым плане, напэўна, кітайская сістэма больш сумленная перад сваімі грамадзянамі, выбарнікамі. Там камуністычная партыя сказала, што яна адказная за лёс краіны. Яна кіравальная сіла. Таму я не веру ў гэты ліберальны дэмакратызм. Не веру ў гэта. Гэтая сістэма, падобная да кітайскай, на мой погляд, больш сумленная ў дачыненні свайго выбарніка. Усебеларускі народны сход увялі ў якасці найвышэйшага органу ўлады ў 2022 годзе. Старшыня ОНС Лукашенка, а ягоных дэлегатаў прызначаюць розныя праўладныя структуры. Магілёўцу Александру Кандрычыну, што летась у верасні абараняўся ад губазікаўцаў, пагражае расстрэл. Яго пачнуць судзіць 11 лютага. Александра абвінавачваюць у забойстве, гвалце ў дачыненні міліцыянта і незаконным абарачэнні зброі. Працэс над ім пройдзе ў Магілёўскім абласным судзе ў закрытым рэжыме. 62-гадовага Кандрычына затрымалі летась 23 верасня. Паводле міліцыі два губазікаўцы ў цывільным падышлі да мужчыны дзеля прафілактычнай гутаркі. Той жа ў сваю чаргу нібыта пачаў адбівацца нажом і нанёс два ўдары аднаму губазікаўцу і 5 другому. Сцвярджаецца, што адзін з іх трапіў у рэанімацыю. Пазней у доме магілёўца правялі ператрус, падчас якога знайшлі розныя нажы, а таксама кнігі пра манеты, псіхалогію і выбухоўку. У Вашынгтоне знайшлі чорныя скрыні самалёта, што днямі пацярпеў крушэнне. Іх змесціва дапаможа высветліць прычыну трагедыі. Цяпер, як перадае BBC, скрыні накіравалі на экспертызу, вынікі якой стануць вядомыя цягам 30 дзён. Катастрофу, якую ўжо называюць самай смяротнай у США за апошнія 20 гадоў, адбылася 29 студзеня. Самалёт American Airlines упаў у раку пасля сутыкнення з вайсковым верталётам. У выніку 64 асобы, што былі на борце лайнера, а таксама 3 жаўнераў у верталёце загінулі. Поўнага спісу ахвяраў яшчэ не апублікавалі, аднак вядома, што сярод іх былі грамадзяне США, Расіі, Нямецчыны, Кітаю і Польшчы. У Іспаніі на вайсковым заводзе нямецкага канцэрну Rheinmetall адбыўся выбух. У выніку пацярпелі прынамсі 6 асобаў. Выбух прагрымеў на складзе заводу, дзе захоўвалі выбуховыя рэчывы. Паводле выдання Deutsche Welle пажар ахапіў плошчу каля 2000 квадратных метраў. Пацярпелі 6 рабочых, з іх 5 шпіталізавалі. Яшчэ адной асобе аказалі медычную дапамогу на месцы. Напярэдадні памочнік генсакратара НАТО Джеймс Апатурай папярэджваў пра планы Расіі забіць кіраўніка кампаніі Rheinmetall Арміна Папергера. Завод Rheinmetall спецыялізуецца на вытворчасці артылерыйскіх боепрыпасаў, мінамётных снарадаў і рухавых установак ракет. Вядома, што прадпрыемства супрацоўнічае з Украінай. Летась у сакавіку канцэрн абвясціў о планах пабудаваць там завод для вырабу артылерыйскіх снарадаў. А ўжо ў чэрвені ва ўкраіне пачаў працаваць першы супольны цэх, на якім рамантавалі замежную вайсковую тэхніку. Беларусаў чакае шэраг зменаў з 1 лютага. Сярод іншага вырастуць пенсіі, але адначасова стануць большымі падаткі на нерухомасць. Працоўныя пенсіі з 1 лютага падымуць у сярэднім на 10%. Таксама чакаецца павышэнне і мінімальных сацыяльных пенсіяў праз рост бюджэту пражытковага мінімуму. Той з новага месяца ў сярэднім складзе каля 450 рублёў. Разам з тым вырасце падатак на арэнду нерухомасці. Да прыкладу, у Менску збор за здаванне аднаго пакоя падымуць з 47 да 50 рублёў. У чарговы раз падаражаюць камунальныя паслугі. Указ аб павышэнні тарыфаў напярэдадні падпісаў Александр Лукашенка. Рост тарыфаў традыцыйна праходзіць за 2 этапы. Гэтак з новага года беларусам павысілі кошты ўсіх паслуг, за выключэннем ацяплення і гарачага водазабеспячэння, прыкладна на 17 рублёў. А вось з чэрвеня падаражаюць і вада з цяплом, амаль на 4 рублі. Другі год запар дыктатар падпісвае дакумент аб падаражэнні камуналкі са спазненнем. Летась указ прынялі ў лютым. Пры гэтым плаціць паводле новых тарыфаў беларусы пачалі 1 студзеня. Жорсткі вырак вынеслі 2 падлеткам у горадні. Іх асудзілі на 10 гадоў калоніі за збыт наркотыкаў.
Паводле следчага камітэту, адзін з асуджаных вучыўся ў каледжы, другі яшчэ школьнік. 15гадовыя хлопцы месяц рабілі закладкі оптавых партый наркотыку. Пасля таго, як іх затрымала міліцыя, маладзёны не прызналі сваёй віны і адмовіліся ад дачы паказанняў. Пры гэтым, як адзначае ведомства, следчыя змаглі даказаць іхную датычнасць да распаўсюду псіхатропных сродкаў. У тым ліку праз тое, што ў аднаго з падлеткаў знайшлі асабліва небяспечны наркотык альфа-PVP. На паўднёвым захадзе Беларусі абвясцілі аранжавы ўзровень небяспекі. І ўсё праз густы туман. Бачнасць складае ад 100 до 500 метраў. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў папярэдзіла пра рызыку дарожных здарэнняў і заклікала беларусаў пры магчымасці ўстрымацца ад паездак на асабістым транспарце. Тым часам Дзяржаўтаінспекцыя ладзіць па ўсёй краіне адзіны дзень бяспекі дарожнага руху. Інспектары ўзмоцняць кантроль на дарогах, асаблівую ўвагу нададуць бяспраўнікам і нецвярозым кіроўцам. Всем участникам дорожного движения важно соблюдать ПДД. Водителям учитывать скоростные ограничения, погодные условия, строго выполнять требования сигналов светофоров и дорожных знаков. Пешеходам быть предсказуемыми, смотреть по сторонам, обозначать себя световозвращающими элементами. На гэтым я з вами развітваюся. Заахвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і до сустрэчы.